Аўторак 29 жніўня. На Белсаце кароткі агляд навінаў дня. У студыі працуе Александр Баразенка. Вітаю. Міністэрства ўнутраных справаў Польшы падрыхтуе механізмы пропуску ў еўразвяз людзей, што бягуць ад рэжыму Лукашэнкі, на выпадак поўнага закрыцця межаў. Будзем выпрацоўваць такія механізмы, каб кожны, каму пагражаюць рэпрэсіі ў Беларусі, у сітуацыям, калі памежныя пераходы зачыненыя, мог дабрацца да нашых краінаў. Мы не забываемся пра беларускіх апазіцыянераў, якім пагражае небяспека страціць жыццё і свабоду. Нагадаю, падчас учорашняй міністэрскай сустрэчы краінаў Балтыі ды Польшы быў прыняты план супольных дзеянняў для поўнага закрыцця мяжы з Беларусю. На такія крокі краіны-суседкі гатовыя пайсці ў выпадку ўзброенага інцыдэнту ці масаванага прарыву мяжы нелегальнымі мігрантамі. У сваю чаргу літоўская міністарка ўнутраных справаў Агне Белатайце заявіла, што ейнае ведамства прапаноўвае ўраду закрыць яшчэ два пункты пропуску – Лаварышкі-Катлоўка і Райгарда-Спрывалка. Жыццё не па сродках. Савет міністраў спрагназаваў дэфіцыт беларускага бюджэту наступнага года. На сённяшнім паседжанні міністр фінансаў Юрый Сільвестраў распавёў, што на лета рэспубліканскаму бюджэту будзе бракаваць каля 5 мільярдаў рублёў. Пакрываць дэфіцыт плануюць дзякуючы расійскім крэдытам. Урад таксама спрагназаваў рост заработнай платы на 4%. Унутраны валавы прадукт вырасце на 3,8%. Лукашэнкаўцы пабачылі пагрозу стабільнасці ва ўроках замежных моваў і брытанскай тэлефоннай будцы. У эфіры прапагандысцкага каналу СТВ намеснік міністра адукацыі Александр Кадлубай распавёў пра змены ў вывучэнні замежных моваў, якія плануе ўвесці ягонае ведамства. На думку чыноўнікаў, беларускім дзецям не трэба вывучаць і паглыбляцца ў гісторыю і культуру носьбітаў мовы. Кадлубай распавёў, што летам ва ўстановах адукацыі адбылася праверка, якая выявіла ў кабінетах ангельскай мовы сцяг Вялікай Брытаніі, выявы лондонскага двух'яруснага аўтобуса і класічнай чырвонай тэлефоннай будкі. Усё гэта будзе прыбрана, запэўніў чыноўнік. У Дзятлаўскім раёне пасажырскі цягнік на смерць збіў мужчыну. Трагедыя адбылася ўчора ўначы. 31-гадовы мянчук прыехаў пагасціць да бацькоў. У дзень здарэння ён з'ехаў па сваіх справах на ровары і ноччу вяртаўся дамоў. Следчыя праводзяць праверку абставінаў трагедыі. На вайне ва Ўкраіне за сотні расійскія войскі страцілі амаль 300 чалавек на таўрычыскім кірунку фронту. Пра гэта паведаміў камандуючы аператыўна-стратэгічнай групоўкі войскаў Таўрыя Александр Тарнаўскі. Паводле яго, страты арміі Расіі на гэтым адзінку склалі 293 чалавекі, 50 забітых і 243 параненыя. Акрамя таго, знішчана 25 адзінак вайсковай тэхнікі ды 5 складоў боепрыпасаў. На фоне вялікіх стратаў расійскае камандаванне працягвае выкарыстоўваць элітныя войскі на крытычных участках фронту. Пра гэта паведамляюць аналітыкі Амерыканскага інстытуту вывучэння вайны. З іхных слоў, 27 жніўня вайсковае камандаванне Расіі перакінула падраздзяленні 76-й дывізіі дэсантнікаў для ўмацавання расійскіх пазіцыяў у ваколіцах Работына ў Запарожскай вобласці. Таксама паведамляецца, што практычна ўсе падраздзяленні паветрана-дэсантных войскаў дзейнічаюць у раёнах, дзе ўкраінскія войскі вядуць контрнаступ. Наступальныя дзеянні. Аналітыкі адзначаюць, што такія дзеянні расійскага камандавання амаль дакладна сарвуць любыя намеры Масквы аднавіць свае наступальныя дзеянні ў ранейшых маштабах. Прэм'ер-міністрка Эстоніі Кая Калас папрасіла прабачэння за мужа, у якога ёсць бізнес у Расіі. У інтэрв'ю выданню Дэлфі Калас заявіла, што шкадуе аб гэтай сітуацыі, аднак пакідаць сваю пасаду яна адмовілася. Эстонская прэм'ерка запэўніла, што ейны муж Арва Халік прадаў свой бізнес у Расіі, цытата, па цане бутерброда, праз месяц пасля пачатку паўнамаштабнай вайны ва Ўкраіне. На мінулым тыдні эстонскія медыі паведамілі, што транспартавая кампанія Stark Logistics, якая часткова належыць мужу Калас, працягвае ажыццяўляць перавозы ў Расію. У кампаніі ў адказ заявілі, што выконваюць абавязкі паводле ўжо падпісаных дамоваў з кліентам, не парушаючы пры гэтым еўрапейскіх санкцыяў. Сама Калас інвеставала ў фірму мужа 350 тысяч евро. При гэтым яна с самага пачатку вайны ва Ўкраіне паслядоўна выступала за разрыў эканамічных ды іншых сувязяў з Масквою. Дональда Трампа пачнуць судзіць 4 сакавіка наступнага года. Працэс у справе аб спробе змену вынікаў прэзідэнцкіх выбараў 2020 года пройдзе ў Вашынгтоне.
Дату разбору призначила федеральная судья Таня Чаткан. Юристы блога президента США настоивали на тым, каб процесс пачаўся не раней за 2026 год. Прокурор, наадварот, прапановаў судзіць Трампа ў студзені 2024. У выніку паседжання адбудзецца за дзень да супераўторка, калі рэспубліканская партыя правядзе маштабныя праймеры для абрання свайго кандыдата на прэзідэнцтва. 77-гадовы Трамп ўжо заявіў аб сваім намеры зноў балатавацца на галоўную пасаду. У Клецкім районе замест ўжо традыцыйных скульптураў мядзведзяў ці цягнікоў і трактароў саламяных цюкоў вырашылі зрабіць копію помніку ў вёсцы Хатынь. Новы шэдэўр агратрэшу хіба мусіць нагадваць аб прапагандысцкім расследаванні генацыду беларускага народу ў час другой сусветнай вайны. І гэта ўсе навіны ў кароткім аглядзе. Заклікаю каментаваць, ставіць лайкі і дзяліцца нашым выданнем, каб яго змаглі пабачыць яшчэ больш гледачоў. Падсумаванне інфармацыйнай карціны дня, як заўсёды, глядзіце ў аб'ектыве а 20-й гадзіне. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.